Афіцыйны Менск сварыцца па ўсіх кірунках. Еўразвяз закрыў неба для самалётаў Белавіі цяпер ужо афіцыйна. А Літва вінаваціць Беларусь у спробе сарваць пломбы з дыпламатычнай пошты і выклікае амбасадара у Міністэрства замежных справаў. Тым часам Святлана Ціханаўская з афіцыйным візітам у Варшаве, спатканне з прэзідэнтам Анджэем Дудай, адкрыццё помніка салідарнасці ды сустрэча з мэрам Варшавы Рафалам Трzaskowskim. І мноства беларусаў вітаюць Ціханаўскую на спатканні з дыяспарай. Вітаю, Сергей Падсасонны, студыя Белсат. Не пераключайцеся. І ўжо цяпер, спадарства, з намі на сувязі дарадца Святланы Ціханаўскай Франак Вячорка. Вітаем, Франак. Добрый вечер. Гэты досыць вялікі візіт атрымаўся ў Варшаву, спатканні на найвышэйшым узроўні. Якія можна зрабіць першыя высновы? Говорили в основном про дапамогу рэпрэсаваным беларусам, про дапамогу рэлякантам, про дапамогу тым, каму неабходна аказаць першую дапамогу па прыездзе ў Польшчу. Говорили таксама про дапамогу незалежным медыям, про падтрымку Белсат, радыё Рацыя, Еўрапейская радыё для Беларусі, таксама студэнцкую праграму Каліноўскага. Сустрэчы былі з мэрам Варшавы, дзе падымалася пытанне падтрымкі бізнесу. З прэзідэнтам говорили таксама про супольныя дзеянні на міжнароднай арэне. Незалежна ад таго, што ў Польшы ёсць рознагалоссі на палітычным полі, але вось беларускае пытанне акурат хіба не выклікае ніякага сумневу, што тут усе палітычныя сілы гавораць адным голасам. Беларускае пытанне сапраўды аб'ядноўвае Польшчу, аб'ядноўвае ўсе палітычныя партыі, і платформа абыватэльская, і ПіС падтрымліваюць беларусаў у гэтым змаганні. Ну і вельмі сімвалічна, што і Анджэй Дуда, і Рафал Трzaskowski былі канкурэнтамі на выбарах, а зараз іх аб'ядноўвае Святлана Ціханаўская. І гэта не толькі ў Польшчы, гэта, ў прынцыпе, ў кожнай еўрапейскай краіне, гэта ў еўрапейскім парламенце, гэта ў Злучаных Штатах Амерыкі. Прыязджалі сенатары дэмакратычнай рэспубліканскай партыі і гаварылі адным голасам. Што датычыць таксама наступных спатканняў, бо, напэўна, графік вельмі цесны ў Святланы Ціханаўскай і ўсё распісана. Чаго чакаць? Ну вось зараз вы мяне злавілі на гэтым эфіры у Вроцлаве. Адразу пасля Варшавы Ціханаўская накіравалася ў Вроцлаў на вручэнне ўзнагароды Яна Новака-Езеранскага. А паўгадзіны таму назад адбылася сустрэча Святланы Ціханаўскай з бацькамі Рамана Пратасевіча. І мы пагаварылі пра тое, якім чынам вызваліць Рамана, як ставіцца да ягоных прызнанняў, якім чынам яму можна цяпер дапамагчы, якім чынам дабіцца, каб пусцілі адваката і каб зафіксаваць сляды катаванняў, пабояў, калі такія былі. Таксама катаваннем, напэўна, тут не выклікае ніякіх сумневаў, з'яўляецца гэтае, я не буду казаць, што гэта інтэрв'ю, бо гэта псеўдаінтэрв'ю абсалютнае, і ўвогуле аналізаваць гэта мы не будзем, бо няма чаго аналізаваць. Але, напэўна, будзе нейкая рэакцыя на гэтыя дзеянні, на гэтае катаванне. Насамрэч, тое, што ўлады зрабілі такую публічны допыт на тэлеканале, гэта вельмі добра дэманструе характар рэжыму, тэрарыстычнага рэжыму, калі журналіста захопленага Лукашэнкам дапытвае гестапа і прымушае гаварыць і прызнавацца ў любові да вярхоўнага лідара
Я думаю, што міжнародная супольнасць, замежныя медыі, якія прынцыпова не цытуюць, не каментуюць змест заяваў вось гэтага так званага інтэрв'ю, яны робяць правільна. Я думаю, што усе беларусы, якія маюць адчуванне годнасці, яны не павінны звяртаць увагу на змест, таму што тое, што кажа цяпер Раман, тое, як ён себя паводзіць, гэта вынік таго, што ён у закладніках. Я думаю, што калі яго вызваляць, мы даведаемся ўсю праўду, што з ім рабілі і чаму ён гаворыць тое, што ён гаворыць. Каментаваць тое, што ён гаворыць, гэта тое ж самае, што каментаваць дзеянні тэрарыстаў ІГІЛу, якія адразаюць людзям галовы ў эфіры. Гэта, уласна, тое ж самае, што робіць сёння дзяржаўная прапаганда. Па сутнасці, усе гэтыя людзі спрычыніліся да таго, што можна было пабачыць, але ці вы, ці кабінет Святланы Ціханаўскай плануеце ў звязку з гэтым таксама звяртацца да міжнароднай супольнасці, каб была нейкая рэакцыя? Безумоўна, мы ж на сувязі з камітэтам па дакументацыі катаванняў, мы на сувязі з экспертамі ААН, таму што 3 эксперты, прызначаныя вярхоўным камісарам ААН па правах чалавека, ўжо пачалі сваю працу. І зараз самая важная задача – гэта дабіцца, каб пусцілі ў турмы незалежную маніторынгавую місію, каб яны атрымалі бесперашкодны доступ і да камераў, і да размоваў з палітычнымі вязнямі. Не толькі з Романом Пратасевічам, але і з усімі іншымі. Падзеі апошніх тыдняў паказваюць, што сапраўды катаванні маюць месца. Спроба самазабойства Сцяпана Латыпава, забойства Вітольда Ашурка, тое, што здзейсніў суіцыд малады хлопец Дмітрый Стахоўскі. Гэта ўсё сведчанні вось гэтай крыважэрнай прыроды лукашэнкаўскай рэпрэсіўнай машыны. І пакуль не прыбудуць незалежныя эксперты, нам будзе вельмі цяжка даказаць і зафіксаваць гэтыя доказы. Фіксаваць доказы катаванняў трэба цяпер, каб потым, калі Беларусь стане свабоднай, можна было прыцягнуць да адказнасці ўсіх вінаватых, каб усе панеслі адказнасць. Калі раней казалі, што гэта дыктатура, што гэта рэжым, то сёння ўсё часцей мы чуем, што гэта тэрарыстычны рэжым. Вось гэтае слова тэрарыстычны, яно ўвесь час узнікае пасля захопу самалёта, які загадаў учыніць Александр Лукашенко. На вось гэтых афіцыйных спатканнях, якія адбываюцца з кабінетам Святланы Ціханаўскай, са Святланай Ціханаўскай, ці палітыкі замежныя таксама ўжываюць такой фармулёўкі? Ужываюць, і самае цікавае, што ўпершыню пачалі ўжываць пасля захопу самалёта, таму што дзеянні Лукашэнкі падпадаюць пад дзеянні тэрарызму. Адзінае, што няма працэдураў прызнання дзяржавы тэрарыстычнай. Мы можам дабіцца прызнання КДБ тэрарыстычным, ГУБОПіка тэрарыстычным, але дзяржавы ў цэлым і лукашэнкаўскага рэжыму складана, няма такой працэдуры. У прынцыпе, захоп самалёта, учынены дзяржавай у Беларусі, гэта беспрэцэдэнтна. І толькі зараз выпрацоўваюцца нормы і выпрацоўваецца рэакцыя. Бо Лукашенко парушыў не толькі Чыкагскую Манрэальскую канвенцыю, ён парушыў цэлы шэраг іншых дамоваў пра бяспеку перамяшчэння паветраных судоў і не толькі. Таму я думаю, што зараз першае, што зробяць міжнародныя краіны, яны прымуць санкцыі, не абмяжуюцца проста асуджэннем. Другое, яны выпрацуюць больш доўгатэрміновыя сістэмы рычагоў уплыву на рэжым Лукашэнкі. Я думаю, што ўсе у Еўропе больш не будуць згубілі ілюзію, што лукашэнкаўскі рэжым можа быць перавыхаваны. Я думаю, што ўсе зразумелі, што Лукашенко гэта не толькі пагроза бяспецы ў Беларусі, але это пагроза ўсёй Еўропе, і ён павінен быць спынены неадкладна. Тут увогуле гучаць пагрозы, што Александр Лукашенко можа быць не толькі такой тэрарыстычнай пагрозай, але і стварыць нейкі канфлікт, які ўцягне Расею і краіны НАТО. Ці таксама давялося чуць такое меркаванне? Ёсць розная інфармацыя, так, паступаюць розныя сведчанні, у тым ліку пра магчымыя правакацыі на мяжы. Рэжым непрадказальны, паводзіць сябе вельмі імпульсіўна. І гэтыя дзеянні з захопам самалёта, атака на Тутбай, гэта вынік вось гэтай эмацыйнасці і імпульсіўнасці у прыняцці рашэнняў Лукашэнкам. Ці можа распачацца нейкая больш гарачая фаза дзеянняў рэжыма, сказаць цяжка. Але калі свет будзе аб'яднаны,
калі асноўныя актары Злучаныя Штаты Амерыкі, Еўразвяз, Великабрытанія і Украіна, як асноўны сусед і другі па велічыні партнёр, будуць дзейнічаць рашуча і супольна, гэта звяжа Лукашэнку рукі. Я думаю, што Лукашенко вельмі баіцца эканамічных сектаральных санкцыяў, і ён робіць цяпер вось гэтыя непрадказальныя дзеянні, рухі, у тым ліку ад безвыходнасці. Давайте спадзявацца, што самыя цёмныя часы перад світаннем, і гэтае світанне ўжо неўзабаве настане. Франак, яшчэ не магу не запытацца, застаецца роўна тыдзень да пачатку саміта вялікай сямёркі. Беларускае пытанне, напэўна, там будзе гучаць, але ці будзе там Святлана Ціханаўская? Запрашэнне менавіта для Святланы Ціханаўскай не паступала ад брытанцаў пакуль што. За запрашэнне выказаліся Францыя, Канада, але паколькі Брытанія старшынюе, яны павінны накіраваць такую ноту. Тое, што пытанне будзе абмеркавана падчас саміту Вялікай сямёркі, гэта вядома. Пра гэта гаварыла Ціханаўская з міністрам замежных справаў Великабрытаніі Дамінікам Рабам пару дзён таму назад. Таксама Борис Джонсон і Йенс Столтенберг заявілі, што пытанне Беларусі будзе паднятае на саміце НАТО, якое адбываецца прыкладна ў тыя самыя дні, што і саміт Вялікай сямёркі. Ну і безумоўна, перамовы Байдена і Пуціна яны будуць пачынацца з размовы пра Беларусь. Таму чэрвень будзе гарачым на падзеі, калі не вырашальным для Беларусі. Сёння таксама беларускае міністэрства замежных справаў зрабіла заяву, што амбасадарка ЗША Джулі Фішер ніякага дачынення да Беларусі не мае. Гэта што за заявы, як іх можна каментаваць? Міністэрства замежных справаў Лукашэнкі ніякага дачынення да Беларусі не мае дакладна. Як і Макей, і ўсе памагатыя Лукашэнкі. Гэта хунта, якая захапіла ўладу. І тое, што кажа зараз Лукашенко і ягоныя памагатыя, юрыдычнай сілы не мае. Амбасадарка Джулі Фішер пачала сваю працу. Яна пачала сваю працу як амбасадар у Беларусі. Мы з ёй знаходзімся на пастаяннай сувязі. Яна камунікуе з іншымі групамі, якія і ў Варшаве, і ў Рызе, і ў Вільні. І мы з ёй таксама каардынуем міжнародны адказ на злачынныя дзеянні рэжыму. І, напэўна, калі амбасадарка падтрымлівае беларусаў, то гэта не мае тады ніякага значэння для рэжыму, як яны, прынамсі, кажуць і спрабуюць ад гэтага адмахнуцца, але ўсё ж такі павінны лічыцца з такой дзяржавай, як Злучаныя Штаты. Дзякуй, Франак, за гэтую размову. Чакаем новых вынікаў і новых сустрэчаў. Безумоўна, будзем распавядаць у эфіры. Франак Вячорка, дарадца Святланы Ціханаўскай, як сам паведаміў, ужо з Уроцлава Святлана Ціханаўская знаходзіцца другі дзень з афіцыйным візітам у Польшчы, дзе адбыліся спатканні ўжо на найвышэйшым узроўні. А таксама Святлана Ціханаўская была прызнаная чалавекам года і напярэдадні атрымала гэтую ўзнагароду ад газеты «Выборчай». А падчас адкрыцця помніка салідарнасці сёння ў Варшаве Святлана Ціханаўская звярнулася да ўсіх прысутных. Дарагія сябры, дазвольце павіншаваць вас з адкрыццём гэтага помніка, які будзе нагадваць пра барацьбу палякаў за свабоду ў мінулым, а таксама пра тое, што ў гэтай барацьбе ніколі нельга спыняцца. Для Беларусі гісторыя польскага руху салідарнасці асабліва блізкая і важная. Гэтыя падзеі натхнялі беларусаў і тады, калі яны адбываліся яшчэ ў савецкія часы, і пазней, калі ў нашай краіне паўстала новая дыктатура і беларусы пачалі апірацца на вопыт суседзяў у барацьбе з ёю. Але ніколі ў Беларусі так часта не прыгадвалі польскую салідарнасць, як на працягу мінулага году, калі ўвесь народ рашуча сказаў «не» беззаконню і працягвае змагацца за свае справы. У Польшчы народ здолеў прыйсці да свабодных выбараў. І беларусы зараз ідуць да той жа самай мэты. Выйсцем з цяперашняга крызіса будзе толькі дэмакратычнае выяўленне волі народа. А любыя рашэнні, якія паспрабуюць праігнараваць гэтую волю, толькі болей паглыбляюць гэты крызіс. І, на жаль, ён ужо паглубляецца. Пасля акту дзяржаўнага тэрарызму з прымусовай пасадкай самалёту супрацьстаянне ў Беларусі зрабілася праблемай для ўсёй Еўропы і міжнароднай супольнасці. Але я ўпэўненая,
што на гэты выклік мы разам знойдзем эфектыўны адказ. Адказам палякаў у 1980-е гады стала салідарнасць. Не проста назва прафсаюза, а тая ўзаемная падтрымка, якая аб'яднала ўсё польскае грамадства і дапамагла яму зламаць таталітарную сістэму. І для Польшы гэты вопыт не застаўся ў мінулым. Зараз ваша краіна дзеліцца салідарнасцю і з суседзямі. І для Беларусі гэтая дапамога каштоўная. І я спадзяюся, што неўзабаве наш народ годна за яе аддзячыць. Сённяшняя сустрэча ў Польшчы гаспадарства не выпадковая, бо 4 чэрвеня 1989 года гэта тая дата, калі, як кажуць, у Польшчы абрынуўся камунізм. Вельмі сімвалічна. А мы змяняем тэму. Гісторыя жыхара плошчы пераменаў Сцяпана Латыпава, які прытыкнуў сваё горла падчас судовага працэсу ў савецкім судзе Менску, усхвалявала грамадства. Пасля інцыдэнту яму правялі аперацыю, але ўначы вывезлі ў медсанчастку СІЗА. Ужо 10 чэрвеня працяг працэсу над Сцяпанам, а мы размаўлялі з ягонай цёцяй, спадарняй Галінай. Сёння мы размаўляем з роднай цёцяй Сцяпана Латыпава, спадарняй Галінай. Спадарня Галіна, добрый дзень. Здравствуйте, добрый вечер. Усе ведаюць Сцяпана, тых, хто з ім знаёмы, і так беларусы, як вельмі смелага чалавека, які заступіўся ў адзін дзень за мурал у сваім двары. Які Сцяпан вось на самой справе чалавек, якімі жыццёвымі прынцыпамі ён кіруецца? Я могу характеризовать его только как честного, порядочного, принципиального человека, который постоит за своих друзей, будет отстаивать свои принципы. Он интеллигентный, широко образованный человек, не только в своей профессии. Он владеет белорусским языком, русский, английский, испанский, португальский. Он любит путешествовать, любит свою работу и любит свою страну. Але вось ужо практычна 10 месяцаў ён адарваны ад сваёй сям'і. Ці была магчымасць камунікаваць з ім, весці перапіску, альбо давалі магчымасць спатканняў з ім? Мы вели переписку с ним, писали письма очень часто. Дело в том, что мы не уверены, мы не знаем, все ли он получал письма. Хочется верить, что все получал. Мы тоже от него корреспонденцию получали. Опять же, не уверены в том, что получали каждое письмо, которое он писал. Нам дали одно свидание с ним в марте месяце. Разрешили встретиться для его отца и для меня. Мы целый час с ним разговаривали и видели его, к сожалению, только через стекло, через решетку и общались с ним только через телефонную трубку. Внешне он выглядел немножко бледнее. Обычно он всегда такой загорелый и вообще он смуглый. Так старался шутить. Я так думаю, что он старался шутить больше, чем чтобы взбодрить нас. Свидание пролетело очень быстро. Конечно, можно было бы говорить часами, потому что мы не видели его уже так долго. Но стойкость и жизненная позиция его все равно даже просвечивалась через эту бледность. Пачалося судовае разбіральніцтва і тое, што адбылося на судзе, на вашу думку, чаму гэта адбылося? Чаму Сцяпан, як я разумею, чалавек, які вельмі любіў жыццё, пайшоў на такі ўчынак? Это был жест отчаяния, протест. И чтобы привлечь внимание общества и общественности к тому бесправию и к тому беззаконию, которое применяется к политзаключенным в Белоруссии сегодня. Он хотел этим шагом защитить своих родных и близких, которые на него оказывалось очень сильное давление. И он понимал, что его родные и близкие могут пострадать. И это, скорее всего, подтолкнуло его на такой крайний поступок.
Наколькі я разумею пра тое, што на яго аказваецца нейкі ціск, пра тое, што ён знаходзіцца ва ўмовах закрытай камеры, як называюць прэс-хаты, вы, родныя, не ведалі пра гэта, то есть ніякім чынам ён пра гэта не паведамляў раней? По всяким слухам мы слышали, и, в общем-то, мы знаем, что давление оказывается на политзаключенных, и на суде он об этом в открытую сказал, что 51 день он находился в пресс-хате, то есть его вскоре после нашего свидания с ним его перевели в другую камеру. До этого он сидел в адекватной, нормальной камере. После этого его перевели в камеру с уголовниками и с психически неуравновешенными людьми. И иногда ему приходилось даже не спать ночами, потому что он опасался за свое самочувствие и свое здоровье. Што вам вядома пра яго стан? Як ён сябе пачувае? Нас удивило то, что за такое короткое время ночью, в день, который была проведена операция, после ему зашили рану, он был на ИВЛ какое-то время после операции в реанимацию, и через несколько часов после этого его поздно ночью перевезли опять в СИЗО, но в другую камеру. Самочувствие его сейчас удовлетворительное. Он находится в камере медсанчасти СИЗО. Состояние удовлетворительное, рана была обрабатывается, и ему еще колят антибиотики, так как у него пневмония, недолеченная пневмония от перенесенного в СИЗО ковида. А самочувствие у него удовлетворительное сейчас. Но больше никакой информации нам не дают, так как нам и не дали вразумительную информацию в больницах. Спадарня Галіна, я дзякую вам за смеласць, за шчырасць у гэтай размове. Вашай жа сям'і хачу пажадаць сілаў, трымацца, перанесці гэтае выпрабаванне, і Сцепану таксама сілаў, здароўя моцнага. Гледачам жа Белсат я нагадваю, што мы размаўлялі з роднай цёцяй Сцепана Латыпова, спадарняй Галінай. Спасибо большое. Тым часам спадарства колькасць палітычных вязняў павялічваецца. Паводле праваабарончага цэнтру вясны на сёння гэта 471 асоба ўжо. Сярод вязняў таксама за кратамі застаюцца 34 супрацоўнікі медыяў. Александр Лукашенко робіць выгляд, што не саступае і паглыбляе палітычны крызіс, сварыцца з усімі суседзямі навокал, кажа, што на санкцыі будзе адказваць антысанкцыямі. Дзе завяршэнне, дзе фінал усёй гэтай гісторыі і гэтай вайны, якая ўжо не толькі дыпламатычная. З намі на сувязі дырэктар Інстытуту палітычная сфера Андрэй Казакевіч. Вітаю вас. Вітаю. Вось гэтае паглыбленне канфлікту. Чаму Александр Лукашенко увесь час ідзе на эскалацыю? Чаму ён увесь час яго паглыбляе? Хаця, па сутнасці, афіцыйнаму Менску гэтая вайна ў эканамічным, у палітычным кантэксце зусім невыгодная. Я не думаю, што тут трэба шукаць нейкую вялікую рацыянальнасць. Так падказвае яму яго палітычны інстынкт. Ён лічыць, што такое абвастрэнне дазваляе яму проста знайсці большую лаяльнасць з боку Масквы. Прычым гэта выключна кароткатэрміновая стратэгія. Гэта не той, як ён думаў пра тое, як там, не ведаю, выйсці з палітычнай крызісу. Для яго важна проста захаваць уладу у гэты момант, у нейкі бліжэйшы час. І з гэтага, я думаю, выходзяць усе гэтыя крокі. Але хіба асноўным такім суб'ектам, які атрымлівае выгоды ад гэтага канфлікту, акурат з'яўляецца Расія, ці не так? Так, але, в прынцыпе, Расія, в прынцыпе, вельмі добрая пазіцыя ад Беларусі па зразумелым прычынам, у выніку прыярытэту знешняй палітыкі Беларусі апошнія 25 год. Таму пры любых раскладах яна мае вельмі вялікі арсенал на той, каб уплываць на тое, што адбываецца ў Беларусі.
І так яна выкарыстоўвае тое, што яна можа выкарыстоўваць для таго, каб ціснуць на беларускі бок. А з іншага боку, калі ідзе падтрыманне Александра Лукашэнкі, пра якога ўжо ўсё больш і ўсё часцей пачынаюць казаць як пра тэрарыстычны рэжым у міжнароднай палітыцы, ці Расія, ці Владзімір Пуцін, Крэмль не страчвае ў вачах беларускага грамадства? Нешта страчвае, але мы дакладна не можам сказаць наколькі. Так, таму што, в прынцыпе, дадзены на гэты конт супярэчлівыя, і акрамя гэтага все-таки не трэба скідваць з рахунку тое, што уплыў расійскай інфармацыйнай прасторы, я не буду казаць там пра расійскія тэлеканалы, а іменно інфармацыйнай прасторы, інтэрнэт-прасторы, ён дастаткова вялікі, і разлік, напэўна, робіцца на тое, што в прынцыпе, Расія можа атрымаць падтрымку і ад тых, хто за Лукашенка, і тых, хто супраць Лукашенка пры неабходнасці. Таксама Крэмль і расійская прапаганда, вельмі часта мы гэта назіралі, вельмі хутка можа змяніць наратыў і вельмі хутка можа пайсці зусім у іншым кірунку, правда? Так, в этом-то и сутность. Там я кажу, что, в принципе, яны могут развернуться на 180 градусов там, за 24 гадзіны, і таму яны упэўнены ў тым, што ў любым выпадку яны змогуць атрымаць сімпатыі большасці беларускага грамадства. І тых, хто за Лукашенка, хто супраць Лукашенка, все гэта у значнай ступені знаходзіцца ў арбіце іхняга інфармацыйнага ўплыву. Але ці не атрымаў бы бонусы Владзімір Пуцін у постаці такой усмешкі і даверу большай з боку беларускага грамадства, калі б ён перайшоў на бок падтрымкі беларускага народа, а не Александра Лукашэнкі, скажем, на сустрэчы з Джо Байденам 16 чэрвеня? Адназначна ён зрабіць гэтага не можа. Ён толькі можа прыадчыніць дзверы, можа быць, там, для беларускага грамадства, там, ці для альтэрнатыўных палітычных сілаў. Думаю, што, можа быць, у гэтым дыяпазоне будуць разгортвацца нейкія далейшыя падзеі. Але стратэгічна для Расіі зноў жа важна мінімум укладаць у беларускі крызіс і максімум атрымаць. Мінімум укладаць, то значыць, што і нават Лукашенка там вялікай падтрымкай фінансавай, прынамсі, не забяспечваць, але і назіраць сітуацыі. Калі, скажем, раптам беларускае грамадства пачне зноў пратэставаць, калі зноў жа будзе дэманстраваць сваю незгоду з кіраваннем Лукашенка, будуць нейкія лідары, якія уже там унутры краіны будуць мець уплыў, то з імі таксама, напэўна, будуць мець нейкі контакт. Але ў любым выпадку, тут хутчэй у Расіі, я думаю, такая стратэгія замарожвання канфлікту, чым яго вырашэнне. Гэта, на жаль, так. Але гэта, в прынцыпе, адпавядае стратэгіі расійскай знешняй палітыкі в шмат іншых краінах таксама. Замарожванне такое мы назіраем на акупаваных тэрыторыях грузінскіх. Таксама у пэўным сэнсе гэтае замарожванне можна назіраць таксама на украінскіх таксама тэрыторыях. Я сказаў, і гэта і Лівія, гэта і Сірія, гэта і Венесуэла. Тут прыкладаў на самой справе значна больш. То бок атрымліваецца, што Маскву зусім не непакоіць, што Беларусь у цэнтры Еўропы можа стаць такой чорнай ізаляванай плямай. Не, конечно, непакоіць, і, конечно, гэта ёсць праблема, але пытанне, якім чынам дзейнічаць, да? Я думаю, што тут стратэгія такая, як я ўжо сказаў, да гэтага проста шмат не ўкладаць і не рызыкаваць. То есть пакідаць сітуацыю у значнай ступені на самацёк, і там глядзець. То есть калі, скажем, адбываюцца нейкія істотныя змены, тады ўключацца і схіляць гэтыя змены на ўласны бок.
Калі не, ну тады значит працаваць з тым, чым ёсць. Ну неяк так вот зараз гэта сітуацыя выглядае. З іншага боку, палітычны крызіс, унутраны палітычны крызіс зрабіўся таксама вельмі сур'ёзным знешнім палітычным крызісам. Таксама таму, што Александр Лукашенко па сутнасці пасварыўся ўжо з усімі суседзямі, заставалася Украіна, дзе больш-менш былі нейтральныя стасункі, але цяпер і з Украінай таксама рассварыўся. На што можна разлічваць, калі ў цябе толькі адна сцежка уцёкаў? Ну вот на гэта і разлічваць, на міласць свайго асноўнага патрона. Але да, я згодны, просто гэта ввогуле катастрофа, таму што ладно, там з Літвой і Польшай заўсёды былі нейкія канфлікты, но пасварыцца з Латвіяй, прычым настолькі, каб гэта ўжо было амаль што незваротна, узбудзіць крымінальныя справы супраць міністра замежных спраў. Да, і вось гэты апошні канфлікт з Украінай, ну гэта сапраўды ўжо такое кольцо конфликту. Ну и да, это в принципе значит, что роль России только ўзрастае у гэтых падзеях. Таксама сёння выклікалі амбасадара ў Літве ў Міністэрства замежных справаў, бо спрабавалі на мяжы памежнікі адкрыць дыпламатычную пошту, што супярэчыць падставовым дакументам, якія таксама Беларусь падпісвала. Навошта гэта рабіць? Вось гэта паглыбленне на роўным месцы па сутнасці канфлікта. Ну, вот это такая стратегия отказа, да, как это называется на мове існуючай улады, отказу на не сяброўскія дзеянні. Ну, можем згадаць, што ў дачыненні, напрыклад, да украінскіх дыпламатаў таксама такія дзеянні прымаліся. Там, правда, тычылася гэта не дыпламатычнай поштай, але агляд аўтамабіля. Ну, гэта вот такія дадатковыя просто некие меры, то есть показать серьезность намеру Менска в стосунках вот со своими соседями, что Менск он не будет официальный Менск, он не будет даровать некие не сябровские стосунки, те кроки у своим дочинении. Ну не так, але ясно, что в этом некого реального политического сенсу немає. Мне подается больше неких эмоций и просто ожидание самосцвярджэння у той ситуации, калі, скажем, трэба думаць на самой справе зусім про іншае. Інтарэсы краіны, а не свои эмоции и свои там амбіцыі. Ад учора дзеяць амерыканскія санкцыі, якія былі размарожаныя, і Беларусь нібы грозіць адказаць антысанкцыямі. Ужо гучаць нейкія заявы ў бок амбасадаркі Джулі Фішер, што яна не мае ніякага дачынення да Беларусі. Вось гэты канфлікт яшчэ і з Вашынгтонам. Гэта ўвогуле выглядае крыху хіба, не ведаю, як на мове паліталогіі, ці смешна, ці як? Ну, как бы сказать, что на самой справе-то не отказали белорусские улады, потому что их заява на конт Фишер, она чисто формально, так и есть, она не есть амбассадором, в полном значении этого слова, и она все-таки призначена амбассадором. Ну, а іншыя захады, які тычацца, там, скажем, колькасці супрацоўнікаў у амбасадзе ў Менску, мы не ведаем наколькі, да? Але калі згадаць усю гісторыю наших стасункаў пасля 2008 года і колькасці персаналу, то понятно, что только в 2019 году были сняты абмежаванні, то калі зараз уводятся некие новые абмежаванні, то, может быть, они нават не будут тычыцца колькасці дыпламатаў у принципе. Больш жорсткія патрабаванні для атрымання візы амерыканцам у Беларусь. Ну, таксама, как бы, такая санкцыя дастаткова смешная, да? Що тычыцца дапамогі амерыканскай, там таксама вельмі амбівалентная сітуацыя. З аднаго пункту гледжання сцвярджаецца, што нібыта гэтыя праграмы будуць спыняцца, але ёсць таксама інфармацыя, што не праграмы будуць спыняцца, просто спецыялісты не будуць дасылацца, якія займаюцца гэтымі праграмамі, але атрыманне гэтых грошаў беларускі бок все адно застаецца зацікаўленым. Таму тут
як нейкі адказ я б нават гэта не назваў. Ну, прынамсі, ён ніяк не параўнальны з тым, што зрабілі Злучаныя Штаты, аднавіўшы санкцыі супраць беларускіх прадпрыемстваў. Дзякуй вам за гэтую размову. Дырэктар Інстытуту палітычная сфера Андрэй Казакевіч быў спадарства з намі на сувязі. А сёння варта пра гэта памятаць 300 дзён з дня гэтак званых, канешне ж, прэзідэнцкіх выбараў. 300 дзён змагання беларусаў за свабоду. Адной з першых, хто выйшаў на мірны пратэст, была і сябра народнай грамады Ірына Цап. Праз пераслед была вымушаная пакінуць Беларусь. Пра тое, як яна зараз адчувае сябе ў Літве, даведаемся з матэрыялу Ганны Русінавай. Когда я приехала в Минск, это был 17-й год, когда я поступила в университет, когда начались протесты против закона о тунеядстве. Уже тогда я выходила там на нескольких маршей, но вот активно это был 2019 год, когда я вступила в партию «Народная громада». Тогда мы стояли на пикеты, делали акции, которые были посвящены тому, чтобы Лукашенко ушел, за выборы без Лукашенко, без Литки Ермошкиной и всех прикорытников Лукашенко, которые фальсифицируют выборы. А вот в августе что заставило вас выйти на протест? Я выходила еще раньше, с июня, когда были самые первые массовые акции. Я думаю, за все время, все акции, в которых я участвовала, в июне это были цепи солидарности. Они были самые массовые. Ну, в августе, конечно же, честно сказать, я выходила, и я была уверена в том, что мы уже победили, и что Лукашенко осталось, может, месяц, и он уйдет. Выходили мы и под Володарку, и под Крестина, и на марши большие ходили, выступали за то, чтобы, когда ходили под Володарку, требовали, чтобы освободили политзаключенных, тогда, когда еще Николай Статкевич, Павел Северинец, все, когда были еще на Володарке находились. После этого их вывезли в Жодино. А почему вы ходили? Чтобы Лукашенко ушел, за честные выборы, чтобы освободили политзаключенных, чтобы закон Беларуси вернуть, чтобы Конституция была не просто какими-то указами Лукашенко, а чтобы Конституция была нашим правом, которое мы могли всегда отстоять, и нас честно судили, а не вот эти вот судьи непонятно что, особенно как сейчас, когда сегодня он судья, завтра он прокурор, и вообще непонятно кто и что они. И, то есть я хочу, чтобы все было у нас по закону, чтобы все люди отвечали по закону, вне зависимости от того, кто они, какая у них должность и так далее. А вот згадайте, яка була атмосфера під час протесту, як ввогуле ставилися до себе, до друг друга протестуют? Это было что-то невозможное, потому что когда ты идешь по городу и все в бело-красных белых флагах, когда люди кричат, машины сигналят, такого никогда не было в нашей стране, никогда не было такого духа свободы. Конечно же, было очень страшно в некоторых моментах, когда ты идешь и возле тебя куча автозаков, куча фашистов, которые бегают, потом зажимают тебя к стене. У них были еще электрошокеры, они ломают тебе руки, они ломают руки другим людям. Там и дети были, которые попадали в эти котлованы, вот это вот всего насилия. Честно говоря, я просто, знаете, никогда не могла подумать, что я буду в Беларуси, в своей стране, смотреть фашизму в глаза. У меня бабушки, дедушки воевали, я всегда слушала, то есть они всегда мне рассказывали про войну. Она всегда, как бы сказать, была частью того, что нужно делать, чтобы не допустить подобного. Но, к сожалению, это произошло, и ты борешься за то, чтобы вот это вот выражение, которое у нас говорят, мы благодарим батьку за то, что у нас мирное небо над головой, так у нас не было этого мирного неба над головой за 27 лет. Еще хочу сказать важную вещь, что ведь это все не в августе случилось, это было 27 лет подряд. То есть людей также похищали, пытали в тюрьмах, особенно многих людей, особенно бездомных. Очень много пропало без вести не только ведь в августе, но и все это время. То есть я борюсь не за то, что происходило там с 20 или 19 года, а за все время, что Лукашенко у власти. Я не думала, что меня могут принять, запихнуть в микроавтобус, потому что я, активист, но, то есть, угрозу, я не считала, что я представляю такую большую угрозу, чтобы меня нужно было похищать. И тогда остановился микроавтобус, и когда уже оттуда вышло 3 фашистов, я поняла, что все. Но, к сожалению, людей вокруг меня не было, то есть улицы были пустые, я начала кричать, вырываться, но никто не слышал, не видел. Меня просто запихнули в микроавтобус, забрали все вещи, отключили сразу телефон, но
было впечатление, что они не были уверены, что они меня задержали. Они начали спрашивать мою фамилию, я сказала, что я им не скажу. Если вы меня задержали, значит, вы знаете мою фамилию. Тогда они назвали мою фамилию, мы поехали, я не знала, куда мы едем. Меня привезли в РОВД, и меня держали там весь день. То есть я там сидела где-то часов 8 или 8,5. Но у меня была одна радость, что чем дольше меня не отпускают, я понимаю, что на Комаровке все круто, все хорошо. Чем больше меня держат, значит, там все хорошо. Ну, конечно, после этого возле нашей квартиры, в общем, я смотрела в окно, видела какое-то странное движение. Потом я сказала маме, и мы поняли, что возле нашего дома стоят несколько машин с тихарями. Я не могла ходить на работу, мы сидели дома и не могли выходить. Нам передавали таксистам посылку сестра, чтобы у нас была еда. И после этого сначала мне пришлось убегать с переодеваниями, чтобы можно было еще с собой побольше вещей вынести, которые для пикетов понадобятся. А моей матери пришлось убегать позже, тоже с переодеваниями. И потом на следующий день, как она сбежала из дома, ее взяли на Комаровке, она сидела на кресте на 30 суток. Наверное, я подумала, что если уже похищают таких людей, как меня, значит, они боятся. Что им так страшно того, что будет с ними, когда будет честный суд в Беларуси, когда их будут судить по закону, что они очень боятся, очень боятся. Это вот фашизм чистой воды. Я никогда не думала, что меня будут представлять к стене, и рядом будут стоять фашисты с оружием, и бить тебя дубинкой, и могут быть еще наставить на тебя пистолет и в тебя выстрелить. То есть, это вот, знаете, как в деревню приходили, в сарай загоняли, а если выбегал, то тебя расстреливали. Вот такая вот ситуация была. Поэтому как можно было не выходить? Выходишь, да. Выходишь, несмотря на преследование, несмотря на то, что тебе пришлось лишиться дома, потому что, не сразу вычислили, мы тогда же телефон, и все это же очень легко вычисляется. Пришлось, слава богу, были люди, которые приютили и дали крышу над головой. Конечно же, я поняла, что все, они начали звонить, разыскивать на работу, и за дней 5 мы собрали вещи, нашли обходные пути, чтобы выехать из Беларуси, потому что с локдауном сейчас это проблематично. И да, нам пришлось бежать, мне, моей матери, еще нашим товарищам. Нас вели лесом, потом плыли на резиновых лодках через реку, потом полем, и потом, пришлось бежать из страны. Я никогда не подумала в жизни, что такое будет в моей жизни, что я вот так вот буду убегать из собственной страны. Когда вы уже оказались в Литве? 18 апреля. А не шкодуете, что выходили на послевыборные протесты и чего? Не жалею ни капельки. Выходила до самых последних протестов. Выходили мы и на Дворовые. И я считаю, что результат есть. Лукашенко, я считаю, осталось недолго. И я скажу, что я думаю, что, скорее всего, осенью все это закончится, и Лукашенко не будет. По крайней мере, я на это очень надеюсь. Я думаю, что отличие августа, допустим, и до августа, и после, это то, что люди говорили, что они не в политике. Меня это очень злило. Даже уже в июле, когда были массовые акции, люди говорили, что меня это не интересует. Я говорю, как же тебя это не интересует? Завтра тебя это может интересовать, потому что тебя могут похитить, что-то у тебя забрать, дом, бизнес или еще что-то. Так и в итоге и получилось. То есть, если вы хотите прав, закона, честных выборов и не быть преследованием фашистами, то за свободу нужно бороться. Это факт, и по-другому быть не может. Адкрылі вочы, абудзіліся, прайшлі пункты невяртання. Спазналі, што такое салідарнасць, ці пачалі яшчэ больш любіць сваю краіну. Гэта тое, што журналісты Белсату чулі ад землякоў у паслявыбарчы час, як змянілася Беларусь. За апошнія 300 дзён, як змяніліся людзі, запыталіся сёння у гамельчукоў. За это время она, как говорят, показала себя настоящим государством. Укрепила свои позиции, хотя Запад это очень не нравится. Сплотила людей, однозначно сплотила. Хотя бы то, что люди вышли и высказали свое мнение. Это радует. К сожалению, противостояние есть между людьми. Так называемые партистоны и абатики. Хотелось бы мира, конечно. Хотелось бы спокойствия. В нашей нет. Да, и считаю, что которые студенты выходили, наверное, могут реально пары прогулять, потому что у них пока ничего не изменится.
Ну, только что самолеты перестали летать, и все. То единственное изменение. Изменилось? Не знаю, мне кажется, ничего не изменилось. Люди тише стали, и все. Потому что никто не хочет на ИВС ехать. Сейчас идет давление на представителей малого, среднего бизнеса, то есть казна пустая, и власть видит конкурентов, не хотят, чтобы повырастали вторые бабарики, такие, мини-олигархи, так скажем. И поэтому идет такое давление путем запугивания. Ситуация везде становится более жестокой. Только сильное плечо, поддержка семьи, друзей спасет в этой буре, которая на нас уже надвинулась, но пик ее еще впереди. 300 дзён народнага супрацьстаяння, і гэтую тэму гаспадарства працягнем абмяркоўваць з экспертамі. З намі на сувязі спадарыня Валерія Касцюгова, палітолог, галоўная рэдактарка сайту «Наше мнение». Вітаю вас. І таксама метадолог, філосаф Владзімір Мацкевіч. Добры вечар. Спадарыня Валерія, можа, вы на пачатак, які галоўны вынік гэтых 300 дзён? Не могу назвать один какой-то результат этих дней протеста, но несколько, наверное, наиболее важных отмечу. Это первое, что удалось, это сорвать выборы, то есть привлечь массово людей в политику и добиться этим того, что выборы фактически не удалось инсценировать. Второе – это то, что люди выстроили какие-то системы солидарности. Сейчас это может быть менее важно. Вернее, не так, скажем, не то чтобы не важно, меньше видно в повестке, поскольку она вся занята репрессиями. И тем не менее, это исключительно важный результат. И мы избавились от ряда, даже не знаю, иллюзий, не иллюзий, но представления о том, что массовое несогласие может привести к смене власти. Второе – это то, что государству нашему, государственным служащим хоть как-то важна сама государственность. То есть они продемонстрировали, что они готовы фактически почти любую цену заплатить за сохранение власти, включая независимость страны. Спадар Владзімір, ці для вас ёсць галоўны вынік? Не, таксама няма нейкага аднаго выніку. Ёсць станоўчыя вынікі і ёсць вельмі адмоўныя вынікі. Мы атрымалі гвалт, рэпрэсіі, ціск, падзел грамадства вельмі такі глыбокі. Ён заўсёды існаваў, але зараз гэта пропасць паміж двума часткамі грамадства. І яшчэ, што з адмоўных вынікаў, гэта тое, што мы зараз амаль не ведаем, што адбываецца і куды каціцца краіна. Бо тыя разбуральныя тэндэнцыі, якія толькі аналітычнаму ці экспертнаму погляду зараз бачныя, вось як чуваць на вуліцах Гомля, людзі не заўважаюць. Маўляў, перасталі самалёты летаць, і што? А вось тыя эканамічныя, інфраструктурныя наступствы ўсяго таго, што зараз адбываецца, яны праявяцца паступова і праяўляюцца паступова. І думаю, што яшчэ проста мы не ўсвядомілі, у якую пастку, у якую пропасць мы патрапілі. А што тычыцца станоўчых вынікаў, я б сказаў, што пра іх дастаткова і патасна гаворыць шмат хто, таму я пра гэта проста памаўчу. На жаль, адмоўныя пакуль перавешваюць станоўчыя.
Але таксама вельмі важны момант у гэтых і станоўчых і адмоўных выніках, хто за гэта за ўсё адказвае, бо дзяржаўная прапаганда ўвесь час падкрэслівае, што адказваюць знешнія ворагі, што адказвае апазіцыя, што адказныя вінаватыя гэтыя санкцыі, якія ўводзяцца і гэтак далей, і гэтак далей. Што б вы адказалі на гэта, спадарыня Валерія? Ну, я даже не понимаю, о чем тут говорить. Конечно, за это отвечает власть. Улады, так? Тут однозначно нема ніякага іншага. Послушайте, они вооружены, у них все деньги страны, они применяют силу и оружие против людей. Ну, о чем тут вообще говорить? Тут хіба таксама яшчэ той важны момант, што Александр Лукашенко 27 гадоў пры ўладзе. Многія пра гэта ўвогуле нібыта забыліся. Хто тут павінен быць увогуле за гэты стан рэчаў таксама адказны. А вельмі важнае пытанне, ці адбылося нараджэнне нацыі, нараджэнне народу вось за гэтыя 300 дзён пратэсту, спадар Владзімир? Ведаеце, такое філасофскае пытанне. Вось калі філосафа. Змагары з абортамі пачынаюць казаць, што людзі забіваюць зародыш, да, плод, гэта ўжо асоба чалавечая. Но мы ж разумеем, што асобай чалавек становіцца там, у паўнагадовым узросце, там, пад 18 год. Да? Таму нацыя не нараждаецца ў адзін дзень. Нацыя ўжо была. Нацыя просто показала сябе ў жніўні мінулага года, ну нават не ў жніўні, пачынаючы з траўня там уже і так далее, да, і гэта ўжо была нацыя, яна показала сябе, яна выйшла і прадэманстравала ўсяму свету, што яна ёсць. Іншая справа, што уяўленне пра нацыю і вось гэтыя пакуты мысляроў, там, адраджэнцаў пра тое, якой павінна быць нацыя, ну, яны не вельмі спраўдзіліся. Нацыя сталася, але не такой, пра якую марылі шмат хто марыў. Не я адзін, але ж, там, скажем, Казакевіч, Акудовіч і так далей засведчылі нараджэнне нацыі яшчэ шмат гадоў таму. Таксама гучыць вельмі часта у кантэксце вось гэтых пратэстаў, што беларусы прагнуць свабоды, што прага свабоды вышэй за ўсё. Але ці тут, спадарыня Валерыя, толькі прага свабоды, ці адказ у гэтых пратэстах на бяспраўе, якое дзяржава учыніла? Разве это не одно и то же? То есть государство попирает права граждан, и граждане хотят их себе вернуть или добиться их, то есть хотят свободы. Я бы, может быть, добавила, что к предыдущему вашему вопросу по поводу нации, надо сказать, к сожалению, наверное, но у белорусского народа появилось очень-очень много героев. Прямо мифологического масштаба. На жаль, жыць шэрагу гэтых герояў ужо ніхто не верне таксама, але, безумоўна, пакуль ёсць памяць пра гэтых людзей, яны застаюцца ў грамадстве. Але таксама гэтыя героі, хіба, спадарыня Валерыя, даюць і вялікую долю страху ў грамадстве. Герои создают страх, ну, мне кажется... Тое, што зрабілі з гэтымі героямі, маю на ўвазе. Это совсем другое дело, все-таки. То есть государство действует сейчас таким образом, чтобы вызвать, паралич страха в обществе, чтобы общество забыло о том, чего оно добилось, что оно умеет делать. И просто впало в оцепенение от страха и ужаса. З іншага боку, спадар Владзімир, вось таксама мы сёння абмяркоўвалі гэты момант страху ў грамадстве. Ці мы не блізка да таго моманту, калі страх ужо пераходзіць у абыякавасць, калі ты проста перастаеш на гэта на ўсё звяртаць увагу? Ну, конечно, эмоцыйны стан ніколі не бывае працяглым. Немагчыма жыць у адным
узбуджаным там эмацыйным стане шмат гадоў. І так здзіўляла, што мы мелі там шмат месяцаў пратэстаў амаль на адной валне, на адной хвалі эмацыйнай. Нават страх і той праходзіць. Ёсць такая в псіхалогіі такі закон Еркса Дотсона, які апісваецца у падобнай крывой такой, да, што калісьці там на пэўны час на ўздым ідзе пэўныя працэсы, пэўны стан, потым дасягаецца пэўнае плато, калі там стымулы павышаюцца, а рэакцыя арганізму, рэакцыя чалавека не падвышаецца. Ну а потым так званая ультрапарадаксальная фаза, калі стымул, ну, у нашым выпадку ціск і гвалт падвышаюцца, а вось страх наадварот ідзе ўніз. Страх, адчай там і так далей. Таму заўсёды, як кажуць, перагнуць палку, трэба заўсёды ведаць вось гэтыя парогі, гэтыя прыдзелы магчымасцяў чалавека. І сапраўды страх паціху праходзіць, але ён жа ж не змяняецца вось абавязкова мужнасцю там, да, ці што там адваротнае страху. Ён змяняецца хутчэй з сярэднім такім становішчам эмацыйным. І тады людзі прымаюць рацыянальныя рашэнні. Калі яны прымаюць рацыянальныя рашэнні адносна саміх сябе, ну, збольшага яны з'язджаюць з краіны, да, ці хаваюцца, адхіляюцца ад пратэсных дзеянняў там і так далей, і падаецца, што сітуацыя нібыта сціхла. Думаю, што вось менавіта на гэтую мэту і працавалі ўсе гэтыя рэпрэсіі, каб прыхаваць, прыдушыць пратэст, каб яго не было бачна. Ну, але куды падзець розум, памяць, ўсё тое, што мы назапасілі за мінулы год. Нікуды гэта не падзенецца. Таму проста пры новым стимуле, ці, як кажуць сучасныя каментары, там, інтэрнетчыкі, да, новы триггер з'явіцца, і тады гэта ўсё будзе запатрабавана наноў. Праўда, мяняецца сацыяльны стан, сацыяльны расклад пратэсту. І калі раней сапраўды пратэстоўцы былі наканаваныя на патрабаванне свабоды, правоў чалавека і так далей, з пагаршэннем эканамічнай сітуацыі і з эміграцыяй, лакацыяй сярэдняй класы, патрабаванні могуць змяніцца. Як спявалі там у трыграшовай оперы у Бертольда Брехта. Спачатку хлеб, а нравственнасць потом. Так і тут можа апынуцца, што пратэсты паўстануць ужо не з патрабаваннем свабоды, а з патрабаваннямі хлеба. Дзякую, гаспадарства, за гэтую размову. Владзімір Мацкевіч, Валерыя Касцюгова былі з намі на сувязі пра такія вынікі, калі увогуле можна казаць адным словам пра вынікі 300 дзён таго, што адбываецца ў нашай краіне, але, безумоўна, беларусы гэта нацыя і пратэсты нікуды не зніклі. Дзякую вам за гэтыя каментары. У гэтыя 300 дзён здарылася гэтак шмат, што складана ацаніць, наколькі бліжэй мы сталі да новай Беларусі. Адно вядома дакладна, як бы рэжым не заціскаў законы, прага свабоды ім не паддаецца, і гаспадарства пратэст трывае. Дзякую. За сёння для вас у студыі працаваў Сергей Пацасонны, і сустрэнемся неўзабаве ў эфірах. Я очень хочу, чтобы были выборы честные. Это вы ее сделали, бедолагу, главным конкурентом. Молодцы. Это люди, единая сила, это Беларусь наша. Позвоните в Следственный комитет Центрального права, пускай направляют оперативно-следственную группу сюда. Лукашенко Александр Григорьевич. За него проголосовало 4 миллиона 652 тысячи 423. Самое страшное, что кто-то весит за его смерть.
лічу, што на сённяшні дзень вельмі важным было паставіць пытанне аб адстаўцы міністра ўнутраных спраў Рэспублікі Беларусь. Площа пераменаў затрыманых дакладна тут будуць дзясяткі, калі не сотні. Цяпер у дзверы кватэры, дзе мы знаходзімся, пазванілі. Мы не ведаем. Они дают столько же, сколько попросит прокурор. This is the price for the freedom of thought. Сегодня еще раз жательного диалога. Закон. Вітаю, шановнае гаспадарства, з вами Ярослаў Сцешык. У эфіры «Аб'ектыў». Літва выклікала беларускага амбасадара ў Міністэрства замежных справаў, каб выдаць ноту пратэсту, бо беларускія памежнікі затрымалі аўтамабіль працаўніка літоўскай амбасады і патрабавалі ўскрыць запечатаны кантэйнер з дыпламатычнаю поштаю. Гэта супярэчыць усім дыпламатычным нормам і можа прывесці да яшчэ большай напружанасці між Менскам і Вільняй. Дзяржаўны памежны камітэт Беларусі сітуацыі не каментуе. А што яшчэ сёння ў выданні? Еўрапейскія санкцыі за дыктатуру, кропкавы удар ці поўная блакада. Последствия для экономики будут предельно печальными, вплоть до дефолта. Журналістыка пад забаронаю. Улады не забілі журналістыку, просто таму, што ў 21 стагоддзі цалкам адрэзаць людзей ад інфармацыі немагчыма. Інфармацыя як вада. 300 дзён пратэсту. Беларусы прадэманстравалі, што яны, як і ўсе еўрапейскія нацыі, хочуць свабоды, могуць за яе змагацца і ахвяраваць. Ад заўтрашняга дня самалёты дзяржаваў Еўразвязу не будуць лётаць над Беларуссю, а Белавіі забароніць прызямляцца ў аэрапортах Аб'яднанай Еўропы. Як паведамляе агенцтва Reuters, рашэнне ўзгаднілі ў Брусэлі. Наперадзе 4-ты пакет санкцыяў супраць Александра Лукашэнкі, ягонага атачэння і ягоных кашалькоў. Як еўрапейскія абмежаванні паўплываюць на беларускую эканоміку і ці прымусяць рэжым спыніць рэпрэсіі? Александр Попко. Пасля прымусовай пасадкі лайнера Ryanair самалёты сталі лятаць праз Беларусь амаль удвая радзей. Паводле еўрапейскай арганізацыі бяспецы паветранай навігацыі, месяц таму над нашай краінай за дзень пралеталі 420 самалётаў, цяпер 253. Колькасць рэйсаў Белавія скарацілася ў 5 разоў. Ребят пытаются наказать ни за что. Почему? Потому что компания государственная, не частная, и вдруг работает лучше любой компании в мире. Как так может быть? Какая-то там Белоруссия вдруг лучше.
Есть ряд и других причин, но это главное – конкурент. За пролет у беларускім небе у 2019 годзе Менск атрымаў 85 мільёнаў еўраў. Санкцыі разбурылі бізнес-мадэль Белавіі, якая перавозіла пасажыраў паміж такімі канфліктуючымі краінамі, як Расія, Украіна, Турцыя і дзяржавы Еўразвязу. Запазычнасць за закупленыя ў лізінг самалёты эксперты ацэньваюць у 500 мільёнаў долараў. Страты могуць гэтым не абмежавацца. Кіраўніцтва Еўразвязу 24 чэрвеня можа ўвесці новыя санкцыі супраць Менску. Я лічу более верагодным сцэнар, калі санкцыі будуць пашыраныя супраць пэўных кампаній, якія кантралююцца асобамі блізкімі да кіраўніцтва, чым будуць уведзеныя сектаральныя санкцыі, і будзе залежна, наколькі шырокі абсяг гэтых кампаній будзе і так далей. То бок даваць нейкі прагноз, не ведаючы маштаб санкцый і не ведаючы, у якой ступені Расія будзе гатовая паставіць плечо, складана. Кіраўнікі краінаў Еўразвязу прапанавалі ўвесці абмежаванні на экспарт беларускіх нафтапрадуктаў, калію і транспартаванне газу. У мінулым годзе на захад Менск прадаў паліва на 1 мільярд 800 мільёнаў долараў, калію на 1,5 мільярда долараў, а кошт паслугаў па транспартаванню газу праз Беларусь Газпром ацаніў у 345 мільёнаў. Разам гэта больш за 5% беларускага валовага ўнутранага прадукту. Если санкции будут введены в наиболее жесткой форме, потери белорусской экономики могут исчисляться миллиардами долларов, да, доходить до 2-3 миллиардов долларов в год. З учорашняга дня США аднавілі санкцыі супраць канцэрну Белнафтахім. У адказ Менск паабяцаў скараціць персанал амерыканскай амбасады, абмежаваць працу амерыканскіх адмыслоўцаў і адмовіцца ад дапамогі агенцтва США ў міжнародным развіцці. Амерыканскія спецыялісты ў Беларусі працуюць пераважна ў IT. Гэтая галіна ў мінулым годзе экспартавала ў США паслугаў на 1 мільярд 160 мільёнаў долараў. Маштабная варажнейша з захадам можа пазбавіць Менск грошай для выплаты вонкавай запазычнасці. Если не найдут, каким образом компенсировать подобные суммы, то последствия для экономики будут предельно печальными, вплоть до дефолта в течение 1-2 лет. Санкцыі супраць Белавіі і анансаваныя абмежаванні супраць беларускай прамысловасці сталі адказам Еўразвязу на прымусовую пасадку еўрапейскага самалёта і арышт журналіста Романа Протасевича. Ці лічаць санкцыі справядлівымі грамадзяне Беларусі? Причины у них есть, естественно, для того, чтобы так поступать. Я к этому отношусь ко всему очень ровно. Нет. Несправедливо. Это сами теряют много чего. Справедливо. Почему? Ну, не знаю, пора уже человеку, не будем его называть, сменить пост. На Лукашенку санкцыі не паўплываюць, лічыць палітолог Андрэй Елісеев. На яго думку, прымусіць Лукашенку сысці яны маглі ў жніўні падчас беспрэцэдэнтных народных пратэстаў. Цяпер рэжым будзе ўзмацняць рэпрэсіі, незалежна ад эканамічных абмежаванняў. Александр Попко, Белсад. Польшча не пакіне Беларусь у гэтыя складаныя часы, заявіў прэзідэнт Анджэй Дуда падчас сустрэчы са Святланай Ціханаўскай. Аб чым шла гаворка і чым завяршыўся двухдзённы візіт Ціханаўскай у Варшаву, распавядзе Надзея Бельская. Сустрэча Святланы Ціханаўскай з прэзідэнтам Польшчы прайшла без журналістаў. Гаварыла дэмакратычная лідарка Беларусі з Анджэем Дудам пра хутчэйшае распачынанне справаў паводле універсальнай юрысдыкцыі ў Польшы, узмацненне санкцыяў супраць рэжыму Лукашэнкі ды пра магчымасці прызнаць яго тэрарыстычным. Была тут у палацы Бельведер спадарня Святлана Ціханаўская і спадар Павел Латушка. Мы селі разам за стол, размаўлялі аб актуальнай сітуацыі ў Беларусі. Я перадусім пытаўся, якім чынам мы б маглі падтрымаць дзеянні беларускай апазіцыі, апазіцыі ў шырокім сэнсе, тых людзей, якія проста хочуць, каб Беларусь была дэмакратычнай, суверэннай і незалежнай краінай. Беларусы, як і раней, могуць разлічваць на дапамогу, запэўніў падчас супольнай са Святланою Ціханаўскай прэс-канферэнцыі мэр Варшавы Рафал Часкоўскі. Я рады, што ва ўсіх польскіх палітычных сілаў адзіная думка аб гэтай справе. Мясцовыя ўлады Варшавы ды іншых польскіх гарадоў рабілі ды будуць рабіць усё, каб падтрымаць тых, хто апынуўся пад нашай апекай у гэты складаны час.
Я ўпэўненая, што Польшча гэта прыклад, як іншыя краіны мусяць весці сябе, як іншыя краіны мусяць заставацца моцнымі ды храбрымі у адказ на тое, што робяць беларускія ўлады. Польшча робіць вялікую працу, каб падтрымаць людзей тут і ціснуць рэжым у Беларусі. Пры заканчэнні двухдзённага візіту ў Варшаву Святлану Ціханаўскую запрасілі на адкрыццё мемарыялу «Салідарнасць». Помнік складаецца з 4 фрагментаў берлінскай сцяны, аб'яднаных у слова «Салідарнасць». 32 гады таму ў Польшы прайшлі першыя часткова вольныя выбары. Пасля доўгіх гадоў супрацьстаяння камуністычнаму рэжыму яны сталі сапраўднай надзеяй на дэмакратычныя перамены. Надзея Бельская, Белсат. Таксама сёння Анджэй Дуда сустракаўся з актывісткамі фактычна забароненага ў Беларусі Саюзу палякаў. Палітвязняў Ірэну Бернацкую, Ганну Панішаву і Марыю Цішкоўскую працаўнікі КДБ вывезлі на нейтральную паласу беларуска-польскай мяжы проста са следчага ізалятара. Жанчыны знаходзяцца ў Польшчы з 25 траўня. Я рады, што дыпламатычныя высілкі, якія мы прадпрымалі цягам некалькіх тыдняў, прынеслі такі вынік, што гэтыя вызваленыя могуць быць сёння з намі. Могуць паведаміць нам, якім чынам да іх ставіліся і як выглядае сітуацыя палякаў на Беларусі ў гэты момант. У сакавіку беларускія сілавікі затрымалі 5 кіраўнікоў нацыянальнай польскай меншасці паводле крымінальнай справы за распальванне нацыянальнай або рэлігійнай варожасці. Вярнуцца ў Беларусь жанчыны не могуць, але за кратамі застаюцца Анжэліка Борыс і Анджэй Пачобут. Лідара леташніх пратэстаў у Магілёве Валадара Цурпанова адправілі на 2 гады ў калонію агульнага рэжыму. Раней палітвязень атрымаў 3 гады так званай хіміі, абмежавання волі, за абразу суддзі. Падставай для новай крымінальнай справы сталі дысцыплінарныя спагнанні за парушэнне ўнутранага распарадку. Працэс праходзіў у судзе Круглянскага раёну пад старшынствам суддзі Дзмітрыя Сасноўскага. І гэта не ўсе палітычныя рэпрэсіі. Спартовых журналістаў Александра Івуліна і Яраслава Пісарэнку пакаралі адміністратыўным арыштам. У пратаколе фігуруе сцяг, вывешаны ў акне кватэры, дзе яны жывуць. На судзе абодва віны не прызналі, ды сцвярджалі, што ніякага сцяга не было. Але суддзя Юлія Блізнюк усё роўна адправіла журналіста Трибуны і аўтара ютуб-каналу «Чеснок» Александра Івуліна за краты на 30 дзён, а монтажора Яраслава Пісарэнку на 15. Мы увайшлі ў такі гістарычны час, што ўлады распраўляюцца проста з любымі цяпер журналістамі. Любога чалавека могуць затрымаць на вуліцы, ў кватэры, ў машыне, неважна дзе, і адправіць на суткі, прычым абсалютна неважна, было ў цябе нешта забароненае, там сцяг, шалік, там нейкія колеры, ці ўвогуле нічога не было. Шэраг беларускіх друкарняў адмовіліся ад супрацы з незалежнай газетай Слонімскай. Пасля ператрусу штотыднёвік і так не выходзіў паўгода, але ў пачатку траўня газету вярнулі ў рэестр друкаваных выданняў. І тым не менш, нават з ліцэнзіяй газета вымушана застаецца ў онлайне. Улады не забілі журналістыку, проста таму, што ў 21 стагоддзі цалкам адрэзаць людзей ад інфармацыі немагчыма. Інфармацыя як вада. Вялікі рэспект і вялікая пашана тым калегам, которые працягваюць працу ў Беларусі, асвятляць падзеі. Беларусам зараз вельмі патрэбна праўдзівая інфармацыя, вельмі шмат неправды. Добрый дзень, тэлеканал Белсат. Журналістка Белсату Кацярына Андрэева пасля этапу ў гомельскую калонію упершыню за паўгода убачыла неба. Але этап з Жодзіна ў Гомель з прыпынкам у Магілёве адбываўся ў жорсткіх умовах. З ёй у сталыпінскім вагоне таксама ехала жанчына, рэцыдывістка, якая ўжо тройчы была асуджана, і вось апошні раз за забойства, дык яна да яе такіх мераў не ўжывалася. А Каця ехала як журналіст, як палітзняволены ў кайданках. На шчасце, ў больш людскіх умовах уже другая частка этапа праходзіла з Магілёва ў Гомель. У калоніі Кацярына Андрэева носіць адзенне з жоўтаю біркай, як раней Кацярына Барысевіч. Гэткая форма сегрэгацыі сярод вязняў існуе як мінімум з 2019 года. Біркай пазначаюць спецкантынгент, які стаіць на прафілактычным уліку за схільнасць да экстрэмізму. Раней, там, у 19-м годзе, як я ведаю, гэта такімі экстрэмістамі прызначалі звычайна антыфашыстаў, футбольных фанатаў ці анархістаў. Іх тады лічылі экстрэмістамі. Цяпер вось лічаць экстрэмістамі журналістаў. І яны ходзяць з гэтымі жоўтымі біркамі.
Праваабарончы цэнтр «Вясна» падрыхтаваў справаздачу аб арыштах і штрафах за травень. За ўдзел у акцыях пратэсту былі затрыманыя мінімум 332 беларусы. З іх 74 чалавекі, а штрафаваныя на 261 609 рублёў, што ўдвая больш, чым у красавіку. Агулам за травень, паводле палітычных артыкулаў, беларусы атрымалі 2144 дні арышту, амаль 6 гадоў. Як мінімум 30 справаў адправілі на дапрацоўванне або спынілі праз даўнасць правапарушэння. Ірына Карніенка, Белсат. Дзяржаўны тэлеканал ОНТ напярэдадні паказаў размову свайго дырэктара, прапагандыста Марата Маркава з Раманам Пратасевічам, блогерам, дзеля арышту якога спецслужбы і вайскоўцы, верныя Лукашэнку, прымусова пасадзілі ў Менску самалёт Ryanair. Пратасевіч распавядае акалічнасці працы апазіцыйных тэлеграм-каналаў і апісвае свае стасункі з паплечнікамі. ОНТшнікі назвалі гэты тэлевізійны допыт вельмі эмацыйным інтэрв'ю. Праваабаронцы ды журналісты звярнулі ўвагу на рваныя сляды ад кайданкоў на руках Пратасевіча і нагадваюць, што ён не госць тэлестудыі, а палітвязень і сядзіць у следчым ізалятары КДБ, як і ягоная дзяўчына Сафія Сапега. А што грамадзяне? Ці паверылі яны, што гэта шчырае інтэрв'ю УНТ, а не тэлевізійны допыт? Мы спыталі Менчукоў. Я думаю, любой из нас в том контексте, окажись мы на его месте, не дай бог, конечно, мы бы делали все, что нам говорят, чтобы спасти свою жизнь ради своей любимой, ради своих родителей. Мы же никогда не знаем, какие рычаги давления на нас могут оказать. Я бы тоже сказала все, что угодно ради своего ребенка, своей мамы. Я не видел никакой, так сказать, давления, никакой манипуляции. По-моему, все было совершенно добровольно и, в общем-то, убедительно. Я думаю, что много правды, и много каких-то искажений, то, что он произносил, потому что как бы ни было, он находится в такой ситуации сейчас, что чувство самосохранения срабатывает на то, чтобы что-то излагать в свою пользу. Я не думаю, что человек сам по собственной воле, большого желания придет и будет говорить те вещи, которые говорил он. Поэтому сказать, насколько сильным было там давление, я не знаю. Но то, что если бы у него был выбор, говорить или нет, он бы не говорил, я уверена на 100%. Конечно, неправда. Когда он выйдет оттуда, когда он с нашей страны уедет, вот тогда мы правду и узнаем. А это все читать, это бессмысленно. З прэзідэнцкіх выбараў мінула 300 дзён, і ўвесь гэты час людзі пратэстуюць супраць фальсіфікацыі іх вынікаў ды супраць гвалту, што чыніць уладаў. А як за гэтыя 300 дзён змяніліся Беларусь і беларусы? Ірына Дарфійчук. Актывістка з Менску Ірына Цап 1,5 месяца як жыве ў Вільні. Уцячы з краіны давялося, калі зразумела, што ў Беларусі пагражае зняволенне. Они начали звонить, разыскивать на работу, и за дней 5 мы собрали вещи, нашли обходные пути, чтобы выехать из Беларуси, потому что с локдауном сейчас это проблематично. И нам пришлось бежать, мне, моей матери, еще нашим товарищам. Пераследаваць Ірыну Цап пачалі за ўдзел у мірных акцыях, якія працягваюцца ў нашай краіне з леташняга жніўня, часу прэзідэнцкіх выбараў. Людзі выйшлі на вуліцы, абураныя фальсіфікацыямі, а пазней гвалтам сілавікоў у дачыненні мірных удзельнікаў акцыяў. Чтобы Лукашенко ушел, за честные выборы, чтобы освободили политзаключенных, чтобы закон Беларуси вернуть, чтобы Конституция была не просто какими-то указами Лукашенко, а чтобы Конституция была нашим правом, которое мы могли всегда отстоять, и нас честно судили. Палітолог Андрэй Ягораў лічыць тое, што адбываецца пасля выбараў у нашай краіне не пратэстамі, а хутчэй рэвалюцыйным працэсам, бо ўдзельнічае ў ім значная частка беларусаў. Социологічныя пытанні паказваюць, што гэта 5 альбо нават 7% ад усяго насельніцтва. Гэта вельмі шмат людзей. Яны геаграфічна размеркаваныя па ўсёй краіне, яны закранаюць і буйныя і малыя гарады. І мы бачым такі працягваю проста супраціў гэтай сістэмы на працягу усіх гэтых 300 дзён.
На працягу ўсіх 300 дзён улады спрабуюць заціснуць пратэставы рух. Пасля зменаў у адміністратыўны кодэкс больш жорсткім стала пакаранне за ўдзел у масавых мерапрыемствах, а спалучэнне белага і чырвонага колераў фактычна забароненае. У краіне знішчаная незалежная прэса, а ў распачатых пасля выбараў крымінальных справах паводле генпракуратуры ўжо амаль 1000 фігурантаў. 471 асобу праваабаронцы прызналі палітвязнямі. Але галоўным вынікам працэсаў, што адбываецца ў Беларусі, Андрэй Ягораў называе наступны. Беларусы прадэманстравалі, што яны, як і ўсе еўрапейскія нацыі, хочуць свабоды, могуць за яе змагацца і ахвяраваць. І зараз, канешне, да Беларусі звернута цалкам іншая увага міжнароднай супольнасці. І мы бачым сусветную салідарнасць з усяго свабоднага свету з Беларусю зараз. Ці адбыліся за гэтыя 300 дзён нейкія змены ў свядомасці людзей? Мы запыталіся жыхароў Гомля. Вроде не особо ничего не поменялось. Там первые месяцы что-то пытались изменить, но в итоге ничего не поменялось. Хуже стало то, что общество страдает. Вот и все. Страдают люди, мои знакомые. А я буду плакать. Все изменилось. Внутренний мир поменялся. Мировидение на другие страны поменялось. Видение жизни. Вообще все изменилось. Отношения вообще между людьми какая-то сплоченность появилась. Люди стали лучше, добрее. Мы политикой не интересуемся. Спасибо. Ірына Цап кажа, што беларусам сёння быць па-за палітыкаю немагчыма. Если вы хотите прав, закона, честных выборов и не быть преследованным фашистами, то за свободу нужно бороться. Это факт, и по-другому быть не может. Дзяўчына спадзяецца, што неўзабаве сітуацыя ў краіне зменіцца і можна будзе вярнуцца дадому, не баючыся за сваю свабоду. Ірына Дарафейчук, Белсат. Насуперак усім рэпрэсіям, запужванню, насуперак сапраўднаму тэрору беларусы выказваюць пратэст супраць дыктатуры, так наколькі гэта магчыма ў цяперашніх умовах, і дасылаюць нам відэа і фота. Бел-чырвона-белы, негвалтоўны партызанскі рух без каментара. Давай, маразматик, прогнись за бобо, признай Крым российский, тебе все равно, готов же шарманов своих и добить. Но нас, белорусов, тебе не сломить. Пока мы едины, мы не победим! На гэтым у мяне ўсе навіны, але не пераключайце. Праз момант праграма «Антыфейк» – лукавыя навіны. Пра 1001 версію прымусовай пасадкі самалёта з Пратасевічам ад лукашэнкаўскіх казачнікаў. А потым праграма без акрэдытацыі. Сёння пра чарку і скварку, Макея і карупцыю ў міжнародных арганізацыях. З вамі быў Яраслаў Сцешык. Да сустрэчы.